На шляху да рэкорду нафтавы фонд вытворчага аб'яднання «Беларуснафта» папоўніўся новымі аб'ектамі. 4 нафтавыя свідравіны ўведзены ў эксплуатацыю на рэчыцкім радовішчы. За першыя 5 месяцаў 2025-га свідравы блок прадпрыемства ўжо перавысіў паказчыкі праходкі за аналагічны перыяд мінулага года. Мы, в принципе, прошлый год закончили с рекордными историческими показателями по бурению проходки. Мы набурили неизменное количество 14 бригад бурения, более 280 тысяч метров горных пород. Это сдано было заказчику более 80 скважин. И за 5 месяцев текущего года мы тоже идем с опережением плана. Уже набурили более 140 тысяч метров горных пород, это порядка 35 скважин. И планируем также в этом году побить исторический максимум, набурить более 300 тысяч метров горных пород и сдать заказчику более 80 скважин. Новыя нафтавыя свідравіны, завершаныя ў маі, знаходзяцца на старым рэчыцкім радовішчы, якое знаходзіцца ў актыўнай распрацоўцы ўжо 60 гадоў. Павысіць яго патэнцыял дазволіла ўкараненне новай тэхнікі і тэхналогій, а таксама работа з цяжказдабываемымі запасамі прыродных рэсурсаў.